Чытаю Быкава і зноў вяртаюся ў краіну сноў, у страну маю лясную, якую, покуль я існую, люблю ў затуле туманоў, ёй плачу, бачу, ёй блазную, завецца Ушацкай старана, там селішча і старана, бычкі, і дольцы, і гарані, і Чарапоўшчына, і ўранні, лубее ў елкі карана, і кані нікне ў дакаранні, ашчадны быкаўскі радок, як непрытомлены хадок, вядзе на топішча, на ляды, на постніцу, дзяды, каляды, і рада, ўчуўшы халадок, душа, сабе не даўшы рады, з раўка бярэ разгон рака, з рыўка вітае ўзмах рука, абнылае крыло самоты, пачуеш з даўніны самоты папрок шпака і крок грака, напоўніш золлю смутку соты, узмешкам, палазнёй, лятком, за словом быкаўскім, радком, не ўзяўшы ў павадыркі стому, іду, вяртаюся дадому, што выціраў слязу крадком, не пахваліўшыся нікому. Шаноўнае гаспадарства, дамы і панове, сябры, пачынаем вечар з пінцэнзаўскіх цыкла «Як на споведь», вечар, прысвечаны творчасці Васіля Быкава. Для пачатку я зраблю кароценькую даведку пра беларускі пэн-цэнтр. Пэн расшыфроўваецца як паэзія, эсеістыка, навелістыка, а разам абрэвіятура гучыць як пэн, пяро. Гэта вытанчаная думка лорда Джона Галсуорсі, які стварыў міжнародны пэн-клуб, каб бараніць правы пісьменніка, правы чалавека, дачыняцца да гуманітарнага супрацоўніцтва. Эмблемаю пэн-клуба пяро і шпага, мяноўна шпага, бо ёй па традыцыі баранілі гонар і годнасць. Гэта ўжо песняр імперыі, агітатар і галавар настойваў, каб да штыка прараўнялі пяро, бо на штыках трывалася чырвоная імперыя, на штыках яна несла светлую будучыню ўсяму людству. Ва ўсім свеце існуе 116 нацыянальных пен-цэнтраў. Наш беларускі пен-цэнтр прыняты ў міжнародны пен-клуб на 55-м кангрэсе, які адбываўся на востраве Мадэйра ў траўні 1990 года. Беларускі пен-цэнтр управаваны на ўстаноўчым сходзе ў тым жа 1990 годзе. Для калыскі беларускага пен-цэнтру стаяў у першую чаргу Васіль Быкаў, рупіўся пра магчымасць стварэння цэнтру Алесь Адамовіч. За час свайго заснавання беларускі пен-цэнтр дзейнічаў як неўрадавая арганізацыя, падтрымліваў краіны Балтыі на пачатку іхняга станаўлення як незалежных дзяржаваў, адпаведна праз сваіх братоў-пісьменнікаў, выступаў у абарону кубінскіх пісьменнікаў, якія ў адпаведнасці з рэжымам сядзяць у турмах, падтрымліваў армянскі народ у асобе дзеячоў культуры літаратуры пасля сумгаіцкіх крывавых падзей. У красавіку 1991 года на кангрэсе ў Парыжы беларускаму пен-цэнтру ўдалося правесці рэзалюцыю, у якой увага сусветнай грамадскасці засяроджвалася на трагедыі Беларусі пасля Чарнобыльскай катастрофы. Быў пасланы нават зварот да тагочаснага прэзідэнта тагочаснага Савецкага Саюзу. Беларускі пен-цэнтр актыўна выступаў у абарону Салмана Руждзі, над якім вісіць смяротны прысуд рэлігійных колаў, у падполлі сам пісьменнік і ягоная сям'я, нават забіты адзін з перакладчыкаў сатанінскіх вершаў. Беларускі пен-цэнтр удзельнічае ў падрыхтоўцы сусветнай анталогіі паэзіі. Беларускі пен-цэнтр разам з іншымі нацыянальнымі цэнтрамі удзельнічае ў падрыхтоўцы кангрэсу ў Дуброўніку супроць вайны ў Югославіі, кангрэсу, які ў нечым паўтарае антыфашысцкі кангрэс, што праходзіў у Іспаніі ў 37 годзе ў абарону рэспублікі. Беларускі пен-цэнтр бярэ на сябе юрыдычную і ўсялякую іншую абарону пісьменніцы Светланы Алексіевіч. На жаль, не цені мінулага, а ўсё яшчэ чорныя сілы судзіць пісьменніцу і ейныя кнігі, а трэба судзіць самі падзеі, брудную вайну ў Афганістане і яе арганізатараў і натхняльнікаў. Бо генералам вайсковым і кампартыйным хочацца хадзіць у героях. І як гэта не горка, а варта прызнаць выканаўцаў загадаў з Крамля не героямі, а ахвярамі. Беларускі пен-цэнтр рыхтуецца да адкрыцця культурнага асяродку, імя ў якога Кружала. Кружала — гэтак завецца ў Беларусі ганчарны круг, а ў мове Маскоўскай Русі кружала азначала карчму. Пен-цэнтраўская кружала аб'ядноўваць будзе абодва значэнні, бо як на ганчарным коле будзе вытанчвацца нацыянальная думка, і як у карчме можна будзе і паслабіцца ад цяжкіх думак. У Кружале маюць праводзіцца выступленні пісьменнікаў, мастакоў, замежных гасцей, унікальныя выставы. Гэта своеасаблівы ўклад беларускага пен-цэнтру ў адраджэння, у культурна-асветніцкую праграму. Напрыканцы лета запрашаем сяброў і прыхільнікаў на прэзентацыю Кружала. Кружала — не кружная дарога, а роўная і кароткая да нацыянальнай культуры. Беларускі пен-цэнтр робіць намаганні, каб распачаць выдавецкую дзейнасць, але гэта дужа праблематычна ва ўмовах так званай рыначнай эканомікі. Беларускі пен-цэнтр разам з навукоўцамі выпрацоўвае шматварыянтную мадэль абароны пісьменніка. Вынікам гэтай працы будзе сімпозіум міжнароднага пен-клуба ў Менску па пытаннях абароны пісьменніка. Абарона пісьменніка — гэта не фраза з харты міжнароднага пен-клуба, гэта надзённасць, бо паціху, але няўхільна ідзе наступ на правы чалавека, на правы пісьменніка. Выяўней і выяўней праяўляюцца намеры перафарбаванай наменклатуры накінуць на вольнае слова аброць цэнзуры, аброць забароны, а формы аброці гэтыя размаітыя, ад залатое да калюча-драцяныя, і таму працы ў пен-цэнтра будзе. Беларускі пен-цэнтр не мае ніякіх датацый, не адчувае ніякой падтрымкі з боку ўрада, бо мы ж не ўрадавая арганізацыя, але будзем трымацца, нас падтрымлівае адчуванне, што мы патрэбныя нашай культуры, на варце інтарэсу якой стаялі і стаяць будзем. Нашча трэба чытаць Васіля Быкава? Нашча трэба думаць пра Быкава? Чытаць нашча, каб прычасціцца да бязлітаснай праўды, няўтульнай і мулкай, цвярозай і незалежнай. Думаць нашча, каб ачысціцца ад похабкавасці і мітусні, ад ліслівай хлусні і марнай мітрэнгі. Нашчыцца трэба словамі Быкава, думкамі Быкава, нясхібнасцю Быкава. Марны і наіўны занятак падбіраць эпітэты да Быкава. Два словы ўвабралі ў сябе ўсё. Словы гэтыя на ўсіх развітых мовах свету гучаць аднолькава пашанліва і ўдзячна. Васіль Быкаў. Гэта пароль сумленнасці і мужнасці, гэта пароль Беларусі. Цяжка прайсці агні і воды, але найцяжэй медныя трубы. Талент на годнасць правяраецца, пазнаецца па тым, як ён нясе славу. Дык вось, якраз славу нясе Быкаў лёгка і натуральна, як неба аблокі, як упэўненая рака воды, як чалавек сваё імя. Быкаў не раз сказаў пра чорны хлеб праўды. Это хлеб быкаўскай прозы, быкаўскай эсеістыкі і публіцыстыкі, быкаўскай роздумнасці. Это самы трывалы хлеб, ім сілкаваціць мужныя і дужыя. У Быкава няма пустых словаў, словаў на здобу, на скорам. Творы ягоныя маюць магнетычнае поле прывабнасці, пасля іх хочацца глядзець на свет вачыма Быкава. Да дзіву арганічна спалучаецца ў Быкава канкрэтнае і абстрактнае. Гэта ж трэба ўмець узяць косці і гэтак абрасіць іх мясам, што гэтыя косці пойдуць і зажыве чалавек. Гэта вялікі і непаўторны дар. І яшчэ ў Быкава талент мужнасці. Хто з нас сёння можа сказаць, што ён, як той млынар, малоў і не запыліўся? А Васіль Быкаў, як і Владзімир Караткевіч, быў і застаецца духоўным арыенцірам для ўсіх, хто хоча душу сваю спатоліць праўдай, беларушчынай, верай у беларускае заўтра. Бо ён, як ніхто, беларус, глыбінны і маўклівы, ранімы і разам з тым недаступны, Васіль усё трымае ў сабе. Як асоба, Быкаў нарадзіўся пад вялікім ціскам, так утвараюцца горы. Так утвараюцца цвёрдыя пароды. Лёс не рассцілаў Быкаву абрусоў самабраных, яму ніколі не было роўнай гладкай дарогі. Сотні разоў лёс выпрабоўваў яго на разрыў. І сёння, калі над ім паспрабавалі пахадзіць з махаламі крытыкі, Васілю Быкаву жывецца не так ужо і лёгка. Шмат каму з высокарангавых чыноўнікаў да сваіх жа братоў пісьменнікаў няўтульна ад таго, што піша Быкаў, што гаворыць Быкаў, што думае Быкаў. Васіль Быкаў — светлы апостал нацыі, светлы, бо чысты ў думках сваіх, у памкненнях сваіх, у клопатах сваіх пра хлеб духоўны, пра адраджэнне, пра трыванне на зямлі ўвогуле, у ім лепшыя рысы народа. Нарадзіўся на зямлі полацкай, а зямля гэтая цемя нацыі, а мянова ў цемя і меце заўсягды вораг. Быкаў першы, хто сказаў непажаданую савецкай імперыі праўду пра вайну, пра рассяляніванне, пра чалавека, ахвяру нечалавечага рэжыму. Беларусь, беларускую літаратуру і культуру ведаюць у свеце з Васіля Быкава. Савецкая ўлада в асобе яе езуіцейшых прадстаўнікоў выпрабавала ўсе сродкі, каб зламаць волю Быкава, каб зрабіць прыручана хатнім небакрылага. Не дапамаглі ні правакацыі, ні пагрозы, ні высокія ўзнагароды, ні адказныя тытулы. Тытул Васіля Быкава адзін, і ён ад Бога: сумленны, сусветным імем пісьменнік. І да гэтага часу ратуе Васіль Быкаў ад беспрацоўя армію паклёпнікаў, стукачоў, верных учарашняму дню. Але нельга ні прынізіць, ні ачарніць апостала. Апосталаў мала, апосталы нараджаюцца рэдка. Нацыя датуль жывая, пакуль жывуць яе апосталы. Пакуль будзе гучаць быкаўскае слова, будзе жыць дзяржава, роўная між роўных у свеце. Жыве Беларусь! Дзякую, вядома, Рыгор Іванавіч, дарагі чалавек, але мне здаецца, што ўсё-такі сказано празмерна. Вот, ну, мне хочацца даднесці наконт, так сказать, паэтычнага перабольшання, паэтычнай гіпербалы, што увогуле даравальна, так сказать, паэту. Шаноўныя спадары і спадарыні, перш за ўсё дзякуй вялікі вам за тое, што вы сюды прыйшлі на гэты вечар, да яшчэ купілі білеты, плацілі грошы. У сваё апраўданне я толькі хацеў бы сказаць, што гэта першы у маім жыцці платны вечар. Ну і таму, конечно, ёсць свае прычыны. Найпершая прычына — это, вядома, камерцыялізацыя культуры, якая цяпер пайшла. І для таго, каб вот нам з вами сустрэцца, трэба плаціць нейкія вялізныя грошы хоць бы за гэта памяшканне, за гэтыя пару гадзін, якія мы тут будзем. Вот гэта прелести, так сказать, новага часу. Хаця, натуральна, быў іншы час, усё это выглядала неяк інакш. Але я хацеў бы сказаць, што калі ўжо не шанцуе нацыі ў жыцці, так ёй не шанцуе пры кожным ладзе, хоць сацыялістычны, хоць капіталістычны, заўсёды знойдзецца нейкі бок, который ну, ніяк не накшталт этой нацыі. Так вот, якраз, калі мець на ўвазе культура, цяпер у гэтыя гады перабудовы, гады, так сказать, звароту на натуральны, я б сказаў, эканамічны і наогул палітычны шлях, якім ідзе ўвесь свет, гэта культура зноў жа апынула, наша нацыянальная культура апынулася ў становішчы страшэнна цяжкім. І тут, можа быць, так сказать, суцяшаць нейкай мере хіба той факт, што ў цяжкім становішчы апынулася ўсё грамадства. Ну, натуральна, у тым ёсць віна, безумоўна, усяго грамадства. Бо цяпер ужо абсалютна відавочна, што ў тым, што адбылося, вінаваты не Гарбачоў, не Віскулі у Белавежы, ні кіраўніцтва, ні Савет міністраў, ні Верхоўны Савет сучасны, ні беларускі, ні расійскі. У тым, што да чаго мы дажылі, Вінаваты, конечно, пэўны выбар, які быў зроблены не намі, нават не нашымі пакаленнямі, які быў зроблены ў 17-м годзе. У 17-м годзе наша грамадства звярнула з магістральнага шляху, гістарычнага шляху натуральнага чалавечай гісторыі, звярнула некуды ў бок і праз вялізныя намаганні, праз кроў і ахвяры урэшце уперлася ў тупік. І цяпер, конечно, выйти з гэтага тупіка шчаслівым чынам не ўдасца. Гэта пэўна. Трэба ўсім, усяму грамадству, усім нацыям, якія, так сказать, маюць дачыненне да вялікага кастрычніка, відаць, прынесці нейкія і вельмі вялікія ахвяры, што мы і робім. Таму я хацеў бы сказаць, што, конечно, мы можам прад'яўляць многія прэтэнзіі нашаму кіраўніцтву, палітычным партыям, але у тым, з тых, хто цяпер жыве, не вінаваты ніхто. Відаць, сапраўды важна толькі зразумець, што шлях быў памылковы, што ішлі мы не туды, развіццё ішло ненатуральным, абсалютна антычалавечым чынам, і трэба выбірацца. Як выбірацца, гэта ўжо іншая справа. Хочацца, конечно, выбірацца, не вяртаючыся назад, нейкім чынам пераскочыць у нейкі іншы цягнік, але, відаць, гэта не выйдзе. Ну і мы бачым разбурэнне культуры, разбурэнне духоўнасці. Я ўжо не кажу пра эканоміку, которая, так сказать, проста не можа існаваць і не будзе існаваць. І наўрад ці можна яе, так сказать, нейкімі папраўкамі, нейкімі кампрэсамі або доларавымі, так сказать, ін'екцыямі паправіць. Відаць, нічога не выйдзе. Тая эканоміка, которая показала сваю несостоятельность, яна павінна разбурыцца. І яна бурыцца, не гледзячы ні на якія захады. І толькі пасля яе разбурэння пачнецца прарастаць новая, конечно, капіталістычная эканоміка, таму што іншай няма. Сацыялістычная збанкрутавала, капіталістычная, хоць з вялікімі цяжкасцямі таксама, але все-таки, як паказаў вопыт гістарычнага развіцця на Захадзе, яна ўсё-таки пры пэўных умовах можа даць чалавеку шмат што, калі не ўсё. Ну, ўсё, відаць, ні адно грамадства ніколі не дасць і не адзін лад. Так ужо заведзена. Чалавек застаецца нейкім чынам адзін на адзін з жыццём і будзе цярпець. Таму што любая дзяржава, як гаварыў у свой час, пісаў, ну, цяпер прызнаны Бердзяеў, не толькі у свеце, але ў Расіі, у нас таксама, дзяржава існуе не для таго, каб стварыць шчаслівае жыццё для грамадства, для таго, каб не даць грамадства канчаткова шалець. Ну, а што ж культура? Уся справа ў тым, што мы все-таки стаім на тым, што культура павінна мець нацыянальную форму, то есть павінна быць нацыянальнай кожная культура, інакш і быць не можа. Так вот, именно ў такіх умовах гэта яе нацыянальная самабытнасць з'яўляецца яе і моцным бокам, і з'яўляецца таксама яе уязвімым бокам. Моцным у тым сэнсе, што гэта спрадвечнае. Нацыянальная, між іншым, гэта не тое, што дазволена або уведзена дэкрэтам. Гэта, па-першае, біялагічнае, гэта унаследаванае ад прыроды, это дадзенае Богам. І тут не трэба, як это часам бывае, папракаць, што ў адных яно ў большай меры праяўляецца, у іншых у меншай меры. Это ўжо як каму дадзена, але это натуральнае пачуццё, такое самае, як пачуццё мацярынства, ну і іншыя, так сказать, сентыментальныя пачуцці. Закладзеныя ў чалавека генетычным шляхам. Так вот, адзіны спадзяванак цяпер усё-таки на тое, што нацыянальная культура неяк вытрымае, именно дзякуючы свайму, перш за ўсё, нацыянальнаму менталітэту. У беларусаў ёсць вопыт. Все-таки, не маючы сваёй дзяржаўнасці на працягу стагоддзяў, усё-таки намаганнем мноства пакаленняў і найперш апосталаў сваіх беларусы захавалі сваю нацыянальную культуру. Былі перыяды, калі яна зусім амаль што знікала, тым не менш яна засталася. І поэтому нават у такіх умовах, асабліва ў канцы 20 стагоддзя, мы ўсё-таки думаем, што яна яшчэ затрымаецца на нейкім краёчку і адновіць свой натуральны працэс адраджэння і росквіту. Я не ведаю, як я не рыхтаваўся, ніякай у мяне няма, так сказать, лекцыі на гэты конт. Я заўсёды ў такіх выпадках шкадую, што я не магу паказаць тое, што б забавіла, так сказать, заахвоціла публіку, которая меня слухае. Вот, тым больш, што цяпер грамадства наша зняверылася, і яно куды больш давярае таму, што бачыць, а не таму, што чуе, бо за шмат гадоў наслухалася такога, што цяпер, так сказать, не хочацца пра гэта і думаць і чуць. Но, на жаль, моя прафесія нічога іншага не прыдумала, як зноў жа словы, або напісаныя, або, як у даным выпадку, сказаныя словы, каб я яшчэ мог вам праспяваць, дастанцаваць, ды, так сказать, нешта паказаць, было б куды лепш, але, прабачце, гэтага не будзе. Поэтому я думаю, что паколькі я бачу, тут аўдыторыя ўсё-таки розная, і много моладзі, і людзі сталага ўзросту, я думаю, что мы звернемся да традыцыйнага метаду правядзення такіх імпрэз, і просто вы задасце мне пытанні, а я у сілу маіх магчымасцей і здольнасці пастараюся на іх адказаць. Адно гарантую вам шчырасць, таму што інакш такая сустрэча просто не мела б ніякага сэнсу. Калі ласка. Ну вот есть тут у меня первое пытанне. Ваши герои, как правило, люди, сильные духом, которых породила та система, которую мы так сейчас ругаем. Как могла такая система воспитать кристально честных людей, которые было большинство? Ведаеце, у такім выпадку я заходжу з такой установкі, што людзі розныя. Нават ніякае сацыялагічнае даследаванне, которых цяпер развялося много, розныя інстытуты і установы этим займаюцца, не могуць даць все-таки праўдзівую карціну вот этих соотносин большинства и меньшинства людей, сумленных и несумленных. Люди розныя. Па-першае, розныя хоць бы ўжо таму, што паняцце сумленнасці і несумленнасці вельмі адносныя паняцці, рэлятывісцкія паняцці. І таму цяжка сказаць. Вы бачыце на працягу якіх-небудзь 3-5 гадоў, як гэта змянілася, так сказать, у нашым грамадстве, як нашы маякі, на которых нас заклікалі раўняцца не толькі ў літаратуры, а ў грамадстве, наогул, якія яны, так сказать, аказаліся далёкія ад сумленнасці. І наадварот, вот. Грамадства выхоўвае рэжым, лад, заўсёды выхоўвае усім сваім комплексам людзей. І калі мы Раней лічылі, што чалавека выхоўвае камсамол, або камуністычная партыя, або школа, або універсітэт, то гэта, конечно, было вельмі прыблізна. Чалавека ў наш час выхоўвае жыццё, увесь жыццёвы комплекс, пачынаючы ад двара, дзе вот цяпер цёпла і яшчэ дашкольнікі, так сказать, бегаюць, у іх там ідуць нейкія справы. Справы ідуць там і даволі важныя, і вельмі важныя. Там ідзе выхаванне таксама. І канчаючы пенсіянерамі, которые чытаюць «Праўду» і продолжаюць, так сказать, сябе выхоўваць. Вот. Таму тут заслуга не якой-небудзь інстанцыі. Калі сапраўды у нейкім грамадстве знаходіцца нейкая колькасць, так будем лічыць, энная колькасць сумленных людзей, так у тым, конечно, заслуга і грамадства, і жыцця, але таксама і Господа Бога, так сказать, который на генным узроўні заклаў ім нешта боскае у іх душы, перадаў праз пакаленні, так сказать, ад бацькі з маткай. О чем болит душа? Что бы вам хотелось довести до читателя? Ваша нераскрытая тема. Душа болит у пісьменніка, безумоўна, тым, што чым яна баліць у кожнага чалавека цяпер. Тут не трэба сацыялагічных даследаванняў. Усе мы грамадства хворыя, усіх адна і тая ж хвароба. Это вядома. Іншая справа, як літаратуры адносіцца да гэтай хваробы грамадства. Вы, відаць, ведаеце, што цяпер пасля празмернай ідэалагізацыі мастацтва і наогул культуры, которая адбывалася на працягу многіх гадоў, наступила іншая пора, пора деідэалагізацыі. І мы чытаем артыкулы, выступленні по тэлевізору і по радыё разумных людзей, которые даволі настойліва і аргументавана угаворваюць пісьменнікаў адысці ад палітыкі, перайсці на вечныя тэмы, на хараство прыроды, которая яшчэ захавалася, наогул на ўсё тое, што не звязана з палітыкай, з ідэалогіяй, з жыццём грамадства. Я скажу, што мне вельмі сумна заўсёды чытаць такія рэчы. Чытаць такія рэчы сумна, бо гэта не для нашай літаратуры. Можа быць, на Захадзе, там, дзе сацыяльныя канфлікты, так сказать, ледзьве-ледзьве, так сказать, трымцяць, там, дзе людзі дасягнулі ўвогуле, ну, калі не зусім шчасліва, то, по крайней мере, хоць бы забяспечанае жыцця, там, можа быць, не патрэбна, но, будем говорить, у меншай меры патрэбна вот такая политизованная литература, литература, которая несе, так сказать, пэўную грамадскую нагрузку. Там литература может дозволить себе позахапляться, так сказать, нейкімі драбніцамі жыцця або прыроды. Але ў нас літаратура народа, который на працягу многіх стагоддзяў вымушаны вот весці такое жыццё, трагічнае, я б сказаў, жыццё. Як можа літаратура, як можа наша мастацтва і наша культура абстрагавацца ад гэтага пакутнага, трагічнага жыцця народа? Тут просто, каб яна хацела нават, каб яна ставіла перад сабой такія мэты, я думаю, што яны былі проста немагчымы для ажыццяўлення. Таму што жыццё будзе ўтаргацца, так сказать, будзе уладарна патрабаваць удзелу літаратара, наогул мастака у грамадскім жыцці. І тут, конечно, для мяне, напрыклад, калі гаварыць пра, ну, расійскую літаратуру, вядомыя радкі Некрасова, яны з'яўляюцца все-таки запаветам для пісьменніка. А у выяўленчым мастацтве я вам скажу, што Як бы цяпер, так сказать, не квітнела, вырваўшыся на свабоду, наша выяўленчае мастацтва, но все-таки тыя самыя перадвіжнікі, рэалістычнае мастацтва, яно, по крайней мере, для свайго часу і для нашай гісторыі, яно куды як высока лунае. І нашаму мастацтву самавыражэння, я думаю, што далёка, так сказать, да гэтага. А болі ўсё тыя ж, тыя самыя. І калі гэта ўсё адбаліць, это цяжка сказаць. Адкажыце, калі ласка, вы напісалі свой лепшы твор, ці ён яшчэ ў будучым? Я не ведаю, я не ведаю. Я не даю сабе працы, так сказать, вызначаць, які мой твор лепшы, ці ён напісаны, ці яшчэ будзе напісаны. Напісаў тое, што напісалася, а пасля таго, як твор сыходзіць з майго стала, тым больш увасабляецца ў форме кніжкі, ён, я вам скажу, мяне ўжо мала цікавіць. Там ужо ў яго пачынаецца іншае жыццё, і ён ужо вельмі абстрактна, вельмі адносна, так сказать, мой твор. Это просто уже нейкі твор літаратурны. Наконт будучыні, конечно, цяжка нешта загадваць. Вы бачыце, што цяпер ўсё мастацтва і літаратура спынілася на нейкім раздарожжы. Это относится не толькі да нашай беларускай літаратуры. Это, я думаю, што усе літаратуры посткамуністычнага грамадства. Чаму так адбылося? Я не магу вам адказаць. Прычыны, відаць, тут вельмі складаныя, нейкія нутраныя прычыны, тым не менш это так. Мы это бачым на прыкладзе, самай актыўнай расійскай літаратуры, на прыкладзе іншых літаратур, і нават прыбалтыйскіх літаратур. Відаць, тое, што адбылося, адбылося надта нечакана, і ўсё-такі мастацтва, яно пэўнай ступені тугадум, і яно нешта зразумее толькі праз нейкі пэўны час. А тое, што яно зразумее, асэнсуе, і што паявяцца, так сказать, вельмі важныя, вельмі значныя, так сказать, шекспіраўскага маштабу творы пра наш час, это безумоўна. Таму што такія страсці для мастацтва не могуць быць, так сказать, згублены. Яны будуць рэалізаваны. Яны будуць субліміраваны ў любой форме. Это безумоўна. Вашы адносіны да беларускай праваслаўнай царквы. Мае адносіны да царквы праваслаўнай, і не толькі праваслаўнай, і да каталіцкай, і да уніяцкай, і да іншых канфесій, вельмі роўныя. Я вельмі рады, што царква атрымала свае магчымасці. Наогул хрысціянская рэлігія, можа быць, і іслам таксама. Гэта ўсё-такі далей ад нас і не так нам блізка і знаёма. А што тычыць хрысціянства, то это безумоўна, это вельмі важна. У свой час я нейкім чынам прыклаў, руку да рэабілітацыі, да аднаўлення хрысціянства. Памятаю, палемізаваў у «Камсамольскай праўдзе» з прафесарам Крывілёвым, такім аўтарытэтам усесаюзным па хрысціянству. Усё было. Конечно, пры жаданні можна знайсці вельмі шмат хібаў вялікіх і малых, у тым ліку і грахоў у гэтай канфесіі, але, як і ў іншых. Але я сказаў бы, што Дзякую. Я сказаў бы тут, што калі б гэта не было Богам дадзеная рэлігія, яна не прытрымалася б 2000-годдзі. За 2000-годдзі, вы ведаеце, вельмі шмат розных духоўных, філасофскіх і іншых плыняў нарадзіліся, расцвілі, расквітнелі і згінулі. Хрысціянства жыве. І значыць, яно патрэбна. Дякую. Являетесь ли вы сторонником официального двуязычия или наоборот? Ну, я бачу, что это написал человек русскоязычный. Я хотел бы, звертаючись сюда русскоязычно, сказать вот что. Конечно, можно зразумець тых, хто, жывучы на Беларусі, на працягу 70 год карыстаўся, ну, у сферы, так сказать, рускай мовы, сваёй мовай, дзе яна была амаль што роднай і для гэтых людзей, і для многіх іншых, у тым ліку і для беларусаў. Але справа ў тым, што становішча гэта можна зразумець, але яго нельга апраўдаць. Бо калі сапраўды у нас адбыліся такія змены, і калі Беларусь стане сувереннай дзяржавай, то яшчэ пры тым, я б сказаў, занедбаным прыгнечаным стане, якім апынулася беларуская мова, натуральна для таго, каб яна не толькі расквітнела, а каб яна хоць нейкім чынам замацавалася і праіснавала, патрэбна, безумоўна, патрэбна нейкая манаполія на дзяржаўнасць гэтай мовы. Вот. Гэта не значыць, што расійская мова будзе выгнана з абіходу. Яна застанецца. Я думаю, што яна застанецца надоўга і застанецца у арэале, который наўрад ці будзе меншыць. Таму што калі Беларусь будзе дэмакратычнай, то ў гэтым сэнсе развіццё, існаванне развіццё расійскай мовы нічым не будзе абмежавана, не будзе рэгламентавана. І поэтому няма ніякай падставы для трывогі. Усё будзе вельмі нармальна. Толькі беларусы просяць, дайце магчымасць захаваць родную беларускую мову, якая апынулася ў такім становішчы страшэнным, на краю пагібелі. Для гэтага, конечно, трэба манапалізм расійскай мовы, відаць, трошкі уменьшыць. Вашы адносіны да згуртавання «Беларуская шляхта». Ну, як і кожная грамадская арганізацыя, я думаю, што яна натуральна мае права на існаванне. Там будзе, відаць, ісці нейкая работа. Калі гэта ўсё будзе ў дэмакратычных рамках, то это ўсё будзе, так сказать, вельмі натуральна. І дэмакратычная дзяржава, я думаю, што створыць усе ўмовы для таго, каб існавалі такога роду арганізацыі. Ці даводзілася вам гэта рабіць у цяжкія для вас? Так, ну вот, а што гэта рабіць? У цяжкія для вас часы і ўвогуле ці вядзеце дзённік, з якім чытач пакуль не знаёмы? Дзённікаў я не вяду, не вёў, бо у тым няма ніякай патрэбы. Были ли вы коммунистом? Если были, то до какого времени? Сохранили ли вы партбилет? Я не был николи коммунистом, и поэтому не пришлось ничего сохранять. Сталкивались ли вы в процессе своего творчества с явлением социального заказа? Со стороны руководителя КПБ правительства. Ну, не, конечно, мне, по крайней мере, таких заказов не поступало. Увогуле, вы ведаеце, што заўсёды у партыйных праграмах, у мерапрыемствах, якія праводзіліся партыйнымі органамі, былі пэўныя заклікі, пэўная, так сказать, накіраванасць там сацыяльная і мастацкая нават. Но але ўсё гэта было увогуле, і, по крайней мере, да маёй персоны гэта не даходзіла. Які, на вашу думку, галоўны недахоп беларускага характара? Ну, як сказаць, недахоп. Недахоп характара — это все равно, что недахоп народа. Вот. Тут просто Бог можа судзіць і меркаваць на гэты конт. А пасля, зноў жа, што такое беларускі характар? Я заўсёды вельмі баюся абагульненняў, ну, як цяпер сказалі б, ненавуковых. Вот. Я заходжу з таго, што все-таки характары розныя. Конечно, у кожнай нацыі маюць перавагу нейкія рысы этого характару. Но але, зноў жа, калі мець на увазе, так сказать, тую колькасць доследаў, которые я магу зрабіць, назіраючы, ну, пэўнае кола людзей, якія да мяне маюць дачыненне, ну, некалькі соцен, то можна вызначыць нешта. Але я не ўпэўнены, што калі гэты дослед, так сказать, расшырыць далей на сотні тысяч, тым больш на мільёны людзей, што гэты вывод, так сказать, нейкая выснова окажется правильной. Вот. Таму я не бяруся тут меркаваць наконт беларускага характару. Ці ёсць у вас твор, напісаны пад уплывам вершаванай ці музыкальнай фразы? Ну, на жаль, я ведаю, што, здаецца, у Буніна там ёсць на гэты конт пэўны пасаж пра то, як важна музыкальная фраза для зачына твора, ці ў Чэхава, можа быць, не памятаю цяпер. Но у маёй літаратуры, маёй працы, по крайней мере, такого выпадку не было. Як вы лічыце, ці зніжае беларуская крытыка ўзровень беларускай літаратуры сваёй завышанай неадэкватнай ацэнкай? Ведаеце, літаратура, наогул мастацтва — это такая справа, дзе нейкай адэкватнасці, так сказать, абсалютнай адэкватнасці, бо нават аб'ектыўнасці дасягнуць вельмі цяжка. Это просто можа быць і немагчыма, таму што крытыкай займаецца, хоць у нас ёсць інстытут, вот і дырэктар яго тут, я бачу, сядзіць Виктор Антонович Коваленко, але все-таки ацэнкай пэўнага твору займаецца пэўная асоба, асоба крытыка. Ну, як вядома, апроч аб'ектыўных нейкіх, так сказать, крытэрыяў, ёсць яшчэ чыста густавыя, што абсалютна правільна і вельмі хораша. І поэтому не думаю, каб можна было на это пытанне адказваць нейкім канкрэтным чынам. Ці не адсюль синдром расслабленасці, інтэлектуальнай і духоўнай заніжанасці? І як бы вы ацанілі сучасную беларускую літаратуру? Ацэнкі цяпер выносяцца. Вы ведаеце, што калі мець на ўвазе, ну, той гістарычны перыяд, который прайшло грамадства, так яе уся культура этого грамадства падлягае пэўнай пераацэнкі. І гэта робіцца. Таму што, можа быць, сапраўды толькі цяпер з'явілася магчымасць да нейкага новага прачытання. Это не значыць, што усе ацэнкі ранейшых гадоў і ранейшых крытыкаў і літаратараў былі несправядлівымі. Конечно, много было справядлівага, але і, пэўна, былі нейкія аднабаковасці, которые выцікалі з розных прычын. Вот. Я думаю, што час. Усё ацэніць як трэба і расставіць усе кропкі. Адкажыце, калі ласка, ці лічыце вы сённяшнюю моладзь добрымі нашчадкамі будучай Беларусі? З'яўляецеся ли вы членамі якой-небудзь арганізацыі? І вялікі вам дзякуй ад вучняў Беларускай эканамічнай гімназіі. Зноў жа, цяжка ацэньваць моладзь, тым больш што чалавек сталага ўзросту вельмі рызыкуе, калі ён катэгарычна выносіць нейкі прысуд моладзі. Гэты прысуд заўсёды будзе несправядлівы. Вы ведаеце, што ж з антычных часоў моладзь прынята было лаяць, што яна не такая, што яна кепская. Ну, тым не менш, все-таки, як мы бачым, чалавецтва так ці інакш развіваецца ў бок прагрэсу. Значыць, кожнае наступнае пакаленне у чымсьці, відаць, лепшае за папярэдняе, хаця тут магчыма розныя, так сказать, зігзагі, розныя пад'ёмы і спады. Якую роль адыгрывае падсвядомае ў вашай творчасці? У творчасці заўсёды, і не толькі ў мастацкай творчасці літаратурнай, падсвядомае іграе вельмі вялікую ролю. Это можна назіраць на творчасці многіх вельмі вядомых аўтараў, і нават Жорж Семенон, напрыклад, я цяпер успамінаю, пісаў, што творцы ніколі не бываюць, звычайна не бываюць інтэлектуаламі, таму што ў іх зусім іншыя, так сказать, спосабы мышлення. И подсвядомыя, так сказать, подкорковые процессы, конечно, у іх играют, так сказать, галоўнейшую ролю. Гэта безумоўна, відаць, это так. Можа быць, я, конечно, не назіраў, не праводзіў нейкіх назіранняў, так сказать, даследаванняў уласнага працэсу, але мне здаецца, што это справядліва. Ці лічыце вы моладзь нашу здольнай праводзіць далей, шырыць адраджэнне? Безумоўна, моладзь і павінна это рабіць. Як яна гэта будзе рабіць, гэта я не ведаю. Відаць, пакуль што мне так здаецца, што яна ў гэтым удзельнічае недастаткова. Недастаткова. А гэта ўвогуле яе справа, таму што плёнам адраджэння, найперш культурнае адраджэнне, хоць бы, карыстацца ёй, моладзі, наступным пакаленнем, а не пенсіянерам, не старым, так сказать, дзеячам культуры, которые не сегодня, не завтра развітаюцца з гэтым светом. Поэтому мне б хотелось, например, каб эта моладзь у этом процессе цяжкім, драматычным у многіх адносінах, асабліва ў наш час, працэсе адраджэння, удзельнічала куды з большым імпэтам, чым гэта назіраецца цяпер. Вашы адносіны да сучаснай школы перыяду станаўлення нацыянальнай незалежнасці. Я тут наўрад ці скажу вам што-небудзь разумнае, бо я так разумею, што школа наша ўжо много гадоў проста знаходіцца не то што на раздарожжы, а ў стане нейкай ліхаманкі. І, конечно, можа, гэта і добра, але увогуле, так сказать, для прагрэсу, але для вучняў, конечно, это вельмі кепска, і для настаўнікаў таксама. І адно тут толькі можа суцешыць, што ўсё-такі ў гэтай ліхаманцы яна атрэсла з сябе, так сказать, шмат што непатрэбнае, што вісела на ёй многія папярэднія гады. Я заўсёды ў такіх выпадках паказваю на Захад, дзе ўсё-такі знойдзена мадэль сярэдняй адукацыі, школьніцтва. Але чамусьці ў нас ездзяць многія, так сказать, і кіраўнікі на Захад, і, можа, цяпер ужо і вучні нават. Тым не менш, нешта нейкіх сімпатый да этой заходняй сістэмы іх не назіраецца. Хаця там таксама розныя метады, розныя сістэмы. Але мне думаецца, што замест таго, каб вынаходзіць веласіпед у сябе, трэба перш за ўсё паглядзець, ці нельга пазычыць на захадзе гэты веласіпед. Як вы адносіцеся да кінастужак па вашых творах? Па маіх творах створана, ну, десятак, здаецца, фільмаў. Ну, яны розныя. Ёсць нішто сабе, ёсць горшыя, сярэднія ёсць. Ну, а пасля гэта ўжо было даўно, я ўжо іх, па праўдзе сказаць, забыўся. Дзе і як вы сустрэлі смерць Сталіна і вашы адносіны да журналістаў? Нейкі надта вялікі, так сказать, разброс пытанняў. Смерць Сталіна я сустрэў, калі это цікава, на Далёкім Усходзе, на Сахаліне. Я тады служыў у войску. Вот. Ну, я не скажу, што ў адрозненне ад некаторых это на мяне надта падзейнічала. Я просто ў той час ціха адчуў, што наступяць нейкія перамены. Конечно, якога-небудзь спадзявання на тое, што перамены этой будзе да лепшага, конечно, не было. Но але ўсё-такі замаячыў нейкі агеньчык, так сказать, будучыні, і гэта натуральна, так сказать, давала падставу жыць і спадзявацца. А мы адносіны да журналістаў, натуральна, самыя лепшыя. Самыя лепшыя. Хаця, конечно, журналісты, зноў жа, як людзі, як моладзь, як грамадзяне, бываюць розныя. Бываюць вельмі хорошыя, бываюць так сабе. І бываюць, конечно, рэакцыйныя, асабліва ў наш час. Мы бачым на прыкладзе беларускай прэсы. Ёсць газеты, которые мне вельмі сімпатычныя, я их читаю. И есть такие, которые, конечно, стараюсь з раніцы не брать в руки, бо каб не псаваць сабе настрой да вечара. Ага. Тут я не адказаў яшчэ на пытанні ў адной запісцы. Хто для вас ёсць Дастаеўскі? Той самы, хто і для вас, я мог бы сказаць. Это, безумоўна, вялікі пісьменнік і не толькі пісьменнік. Я чытаў некалі яго «Бесы», калі яшчэ яго гэты твор не выдавалі, і ён мяне паразіў гэтымі аналогіямі, якія, так сказать, можна было адтуль браць, пераносіць на нашу рэчаіснасць. Это просто яго здольнасць гэтага прадвідзення незвычайная. Это мог, ну, это нават не функцыя в данном выпадку пісьменніка, это нешта большее. Это безумоўна. Ці бачу я ў ім выразніка беларускай душы? Ці ёсць у вас нейкае адчуванне тоеснасці з Дастаеўскім? Ну, я думаю, что это можа быць нейкая, ёсць там нешта, я не ведаю, просто я над этим не думаў наконт Дастаеўскага як выразніка беларускай душы. Тым больш сябе я з ім ніколі не параўноўваў. Это я адказваю. На гэтым тыдні прачытаў у прэсе гутарку з Дабравольскім, які сказаў, што бачыць на пасадзе прэзідэнта такога чалавека, як Васіль Быкаў. Ці возьмецесь вы за гэтую справу? І ўвогуле, як чалавек павінен займаць, які чалавек павінен займаць гэтую пасаду? Ну, безумоўна, гэта, так сказать, Вялікае перабольшанне старшыні сацыял-дэмакратычнай аб'яднанай партыі. Ці не палохае вас існаванне сярод кола адраджэнцаў, прыстасаванцаў, рэнегатаў? Мяне это не палохае, але я лічу, што это непазбежны працэс. Усюды ёсць прыстасаванцы, усюды ёсць рэнегаты, асабліва ў грамадскіх рухах. Што тут зробіш? Асабліва пасля такой гісторыі, которую мы перажылі, асабліва такім не тое, што расколатым грамадстве, просто раздробленым грамадстве. Грамадстве, хоть многие скардзяцца на чрезмерную, празмерную палітызацыю этого грамадства, я сказал бы, што наша беларускае грамадства нават напалавіну не палітызавана так, як трэба. Таму што, каб яно было палітызавана у пэўнай неабходнай меры, яно б не жыло тым жыццём, которое яно цяпер жыве. Тыя грамадствы, дзе палітызацыя, так сказать, дасягае сваёй нормы, яны дамагліся лепшага жыцця. А беларусы яшчэ ўсё продолжаюць спаць. Вы узнялі на дзіўную вышыню інтэлектуальны і маральны рэйтынг беларускага мастацкага слова. Ваша эстэтыка стала сапраўды этыкай, сапраўднай этыкай. Якія, на ваш погляд, могуць быць стасункі мастацтва і палітыкі? Ну, я не думаю, каб я ўзняў на дзіўную вышыню інтэлектуальны і маральны рэйтынг беларускага мастацкага слова. Усё-таки мастацтва адрозніваецца ад спорту. Тут нельга, так сказать, секундамерам вызначыць рэйтынгі пэўных аўтараў і ўсяго мастацтва. Это вельмі складаная і адносная справа. Іншая справа, што не толькі ў беларускім мастацтве, а наогул у савецкім, будзем гаварыць, мастацтве, савецкай літаратуры, некалі мастацкае слово значыла вельмі шмат. Не таму, што оно заслугоўвала, ці было такім важным, такім самацэнным для грамадства, а таму, што іншага маральнага выразніка у нашым грамадстве не было, у савецкім грамадстве я маю на ўвазе. Літаратура, яшчэ некаторыя мастацтвы былі адзіным абмежаваным, рэгламентаваным, няўдалым у многім сэнсах, але ўсё-такі выразнікам. І, конечно, яму не ўдалося этому мастацтву зрабіць усё так, як хацелася, як бы яму належала это зрабіць. Але цяпер, калі азірнуцца назад і у пэўных гістарычных варунках, так сказать, ацаніць яго, то мы павінны проста зняць шапку перад гэтым мастацтвам, перад яго лепшымі творцамі і яго лепшымі рысамі, асабліва именно ў галіне маралі, нравственнасці. Цяпер часы змяніліся, это безумоўна. І мы бачым, як рэнамэ, так сказать, мастацтва адходзіць усё далей і далей. Для гэтага ёсць свае прычыны. Але я баюся, асабліва калі зірнуць на заходняе, так сказать, благополучное грамадства, дзе такой ролі ў мастацтва ніколі не належала, то ўсё-таки хацелася б, каб наше мастацтва, так сказать, і наша літаратура нейкім чынам продолжала свае традыцыі і ў новых умовах. Ці не з'яўляецца Шекспір вашым любімым пісьменнікам? Я думаю, што ён з'яўляецца любімым пісьменнікам усяго чалавецтва. усёй хрысціянскай цывілізацыі. Тут нічога не скажаш. І это не залежыць уже ад ацэнак пэўных школ, пэўных, так сказать, крытыкаў. Ён уже ён незалежны. Ён лунае, так сказать, над чалавецтвам вельмі высока. Вы трагік па духу, па светаадчуванню, трагік па жыццёваму лёсу. Дык які пісьменнік ці іхні тып вам бліжэй за ўсё? Ну что ж, это не значит, что калі пісьменнік, ну, трагік па свайму лёсу, так сказать, што яму павінны быць блізкія толькі трагічныя лёсы або ну, сходныя, так сказать, аўтары в этом сэнсе. Я па сабе, калі меркаваць, так я вам скажу, што мне падабаецца, напрыклад, і лірыка. Ну, хоць бы камерная лірыка, допустим, там любоўная лірыка, там. Чаму не? Это не выключае одно, так сказать, другого. І также і аўтары таксама ёсць прыхільнасць да тых, которые зусім абсалютна не падобны на мяне. Ну, Шекспир — одна справа, а вот і, напрыклад, ну, той же Богданович, допустим. Ці не лічыце вы, што як мастак Васіль Быкаў стаіць многа вышэй палітыка, апостала нацыі Васіля Быкава? Я не апостал нацыі і нават не палітык. Я хацеў бы сказаць тут, ну, у форме нота бене, што я выступаю перад вами як прыватная асоба, якая не з'яўляецца ніякім палітычным дзеячом, ні чыноўнікам, не займае ніякіх пасад, і все меркаванні, которые я тут выказываю, это мае чыста асабістыя меркаванні радавога грамадзяніна, ну, можна сказаць, пісьменніка Быкава. А тое, што гаварыў Рыгор Барадулін, я яму, конечно, вельмі удзячны за это. Я уже сказаў, што гэта у маім разуменні да мяне не относится. Мы бачым у вашай асобе перш за ўсё эстэта экзістэнцыялізму, а не вялікую эмпірычную фігуру адраджэння. Ваша мастацкая практыка пераўзыходзіць вашу палітычную дзейнасць. Вы мастак глыбіннага складу, апостал літаратуры, не толькі нашай, а перш за ўсё сусвету, і хацелася, каб вы зберагліся яшчэ доўгія гады для літаратуры сусветнай, а не толькі беларускай. Мы разумеем вашу быкаўскую страснасць, глыбокі адчай на Беларусі, якой амаль ужо хутка можа і не быць. Глыбокі адчай па Беларусі. Але няхай гэта, дарагі вы наш, трансфармуецца ўсё ў эстэтычную, а не палітычную сферу, і мы вас зразумеем не менш. Ну, конечно. Вот, толькі, можа быць, і мне гэта хацелася б. І мне гэта хацелася. Но апроч, так сказать, майго, ну, так будзем гаварыць умоўна, таленту, ёсць яшчэ, як я ўжо гаварыў, і маё грамадзянскае сэрца. І калі я бачу, напрыклад, што ў жыцці адбываюцца несправядлівасці, ну, самыя рознага маштабу, адносінах да нацыі, або, можа быць, адносінах да грамадзяніна, як вот гаварыў прэзідэнт пен-клуба, у адносінах да нашага сабрата па пяру, вот як Светлана Алексиевич, которую за яе творчасць, так сказать, цягаюць на суд. Так ці магу я тут абысціся толькі, як тут сказано, ну, моими літаратурнымі, так сказать, здольнасцямі, не выкарыстоўваючы і маіх нейкіх палітычных памкненняў? Наогул, калі ўжо закранаць гэтую тэму, так я скажу вот, што калі цікава мае адносіны. Конечно, вельмі важна мастак, вельмі важна для грамадства і для гісторыі грамадства талент. Это заўсёды было важна. І я паважаю кожны талент. Але ўсё-таки для мяне, может быть, это неправильно, тым не менш, для мяне суб'ектыўна грамадзянская каштоўнасць чалавека все-таки превозыходзіць яго мастацкую, так сказать, каштоўнасць. Таму што і наадварот, я гатовы, так сказать, дараваць любыя слабіны мастацкага сэнсу літаратурнага, допустим, пісьменніку, літаратару, калі ён праяўляецца як грамадзянін, як асоба, которая, так сказать, патрэбна нацыі, перш за ўсё, у яе, так сказать, цяперашнім грамадзянскім сэнсе. І наадварот, я не магу дараваць таленту, нават прызнанаму і безумоўнаму таленту, калі ён свой талент або сваю грамадзянскую пазіцыю аддае ва услужэнне рэакцыі. І калі гэта услужэнне накіравана супраць грамадства, супраць нацыі. Адзін чалавек 40 гадоў у краме загаварыў па-беларуску. Яго не зразумела касірша і перапытала. Ён з ненавісцю адказаў: «Вучыце беларускую мову. Ці не бачыце вы сіндром нараджэння беларускага хамства?» Выпадкі такія тыповыя, як і адваротныя з іншага антыбеларускага боку. Ці не страцім за нацыянальным духоўнае? Я б сказаў, што хамства яно інтэрнацыянальнае. Наўрад ці можна хамству, так сказать, аднесці на рахунак нейкай пэўнай нацыі. Я думаю, што гэта з'ява аднолькава, так сказать, уласціва для ўсіх нацый, і нават самых найлепшых, нават самых свяшчэнных, которые для нас, беларусы, з'яўляецца, конечно, наша свая уласная нацыя. Так, это я отказываю. Ваше дачыненне да беларускай эмігранцкай літаратуры. Якія дачыненні? Раней я ведаў, што там ёсць нейкая літаратура, але ніякага дачынення да яе не меў. Цяпер з'явілася магчымасць. У нас паявіліся выданні, у тым ліку у Беларусі, і з-за мяжы паявіліся кнігі. І я скажу, што там ёсць, безумоўна, літаратары, сумленныя і хорошыя творы. З усіх я найперш, найбольш вылучыў бы, там многія ёсць, но я не ўсіх ведаю, не ўсіх чытаў, але я хацеў бы сказаць у гэтым сэнсе некалькі слоў маіх стаўлення да старэйшай паэткі Натальі Арсеньевай. Это, конечно, выдатная грамадзянка Беларусі. Это, конечно, выдатны паэт і вялікае несчасце нашай нацыі, што яна на працягу столькіх гадоў, амаль што 70 гадоў, была адлучана ад сваёй нацыі. Тым не менш яна працавала. Цяпер выйшлі для яе кніжкі, іх трэба чытаць. І мы убачым, як яны патрэбны. І перш за ўсё убачым, што именно у нашем этой муры, нашей литературы не хапало именно такой цаглинки, так сказать, якую нам дала и створила Наталья Арсеньева. Ці не здаецца вам, што беларускай літаратуры уже не узнімецца, бо большасць насельніцтва чытае расійскую літаратуру, фантастыку, дэтэктывы і гэтак далей? А гэта абсалютна не мае ніякага значэння, што нават калі большасць чытае дэтэктывы, я вам скажу, што яшчэ большая колькасць насельніцтва есць улетку агуркі. Но гэта розныя рэчы. І дэтэктывы, фантастыка, я б сказаў, што это літаратура не толькі другога гатунку, а такая, якая она у нас ёсць, это нават не літаратура. Поэтому нехай чытае большасць, калі гэта яе задавальняе. А яшчэ большасць, я думаю, п'е гарэлку або спирт роял. Вот. І тым не менш, усё-таки у нас ёсць хорошыя творы, яны былі, ёсць, іх будуць пісаць, таму што уплыў аднаго не патрэбна абсалютна нам 400 пісьменнікаў Беларусі, которые ёсць. Не патрэбна нам 400, допустим, романаў за пяцігодку. Для того, каб нацыя себе адчувалася нормально, каб яна, так сказать, развівала нормально сваю духовнасць, патрэбна вельмі мала кніжак у год. Але гэта павінны быць, конечно, вялікія кнігі. Поэтому не трэба баяцца дэтэктыўнай, эратычнай і іншай літаратуры. Няхай, калі ёсць пакупнікі, калі ёсць выдаўцы, калі яна дае некаму доход, няхай. Я так лічу. Але паралельна з гэтым будзе існаваць высокая літаратура. Адкажыце, калі ласка, як вы адносіцеся да экранізацыі вашых твораў, ці задавальняюць яны вас? Ну, я ўжо адказаў. І наогул я павінен сказаць, што такого роду пытання, хаця на такіх сустрэчах іх заўсёды бывае вельмі многа, пытанні, як вы адносіцеся да каго, яны не самыя ўдзячныя для аўтара, таму што, па-першае, гэта нічого не значыць. Я магу адносіцца, это все равно пытаться, як вы относитесь до Петрова, который живе там на такой-то улице, на таким-то поверсе. Я могу до яго относиться, допустим, кепска. Это не значит, что он кепский человек. Ну, у меня такие до яго адносіны, потому что ён, допустим, пазычыў у мяне 100 рублёў і да этого не аддае. А ўвогуле ён выдатны можа быць чалавек. Таму гэта чыста такія суб'ектыўныя адносіны. Это звычайна бывае, пытаюцца яшчэ вот у пісьменнікаў, як яны адносяцца да сваіх суседзяў, так сказать, калег па працы. Адносіны могуць быць розныя, але гэта просто не цікава для шырокай аўдыторыі. Ці існуе на сённяшні дзень нешта, што перашкаджае вам самавыказацца, дарэшты, як чалавеку, як пісьменніку, як палітыку? А вы думаеце, што па шляху да самавыказвання стаіць толькі цэнзура і рэдактура? Я вам скажу, найперш да этого самавыражэння, калі так па-руску звыкла кажучы, стаіць не гэта, а чыста мастацкія магчымасці. Іншы раз вельмі хацелася б выказацца, і нішто не абмяжоўвае этому выказванню. Атрымліваецца або тапорна, або прамалінейна, або проста не знаходіцца, так сказать, пэўных літаратурных мастацкіх сродкаў. А калі гэта, так сказать, не знойдзена такая магчымасць, то это атрымліваецца кепска. Это факт, это бывае заўсёды. І поэтому, калі цяпер, скажем, няма цэнзуры, ну так, допустим, талент же ёсць яшчэ, так сказать, яго, ну, або здольнасці літаратар, яго межы этой здольнасці, якія не дазваляюць, допустим, зрабіць так, выказацца на такую глыбіню, или, або ў такім маштабе, як бы это хацелася. Зноў, як бачыце, драма. Ну, такіх драм у мастака много. Адносіны да бацькаўшчыны і з'езду беларусаў свету. Вельмі спрыяльна адносіны да бацькаўшчыны. Вот, сапраўды, праз якіх пару месяцаў адбудзецца з'езд беларусаў свету. Я лічу, што гэта вельмі важная падзея. Вот яна важна для, перш за ўсё, натуральна для тых эмігрантаў, которые 50 больш гадоў былі адарваны ад радзімы, і это, натуральна, не магло прайсці без пэўнай траўмы ў іх жыцці. Это вялікая траўма, это, так сказать, за гэтым Проста пакалечаныя лёсы стаяць. І калі яны набылі цяпер магчымасць такую прыехаць сюды хоць на нейкі час, гэта выдатна. А апрача таго, это яшчэ патрэбна для маральнага здароўя нацыі, беларускай нацыі. Это абавязкова, таму што не толькі, трэба мець на ўвазе, не толькі грамадства, не толькі чалавек, персона мае абавязкі перад грамадствам, но і грамадства мае абавязкі перад грамадзянінам. Поэтому, калі мы патрабуем выканання свайго у этом сэнсе доўгу ад эмігрантаў адносіна да мітраполіі, так сказать, то і мітраполія павінна выканаць свае абавязкі перад гэтымі людзьмі. Военный союз с Россией и как? Я не ўяўляю, якія могуць быць адносіны да гэтага саюза, да этого вступления в этот союз, ну, дэмакратычна настроенного человека, апроч як абсолютно адмоўных. Это великое несчастье, калі это адбудзецца. І тут, конечно, все-таки, калі гэта пытанне будзе вынесена на референдум, так беларусы як нацыя не проста выкажуць свае адносіны, яны перш за ўсё засведчаць узровень сваёй нацыянальнай самасвядомасці і грамадзянскай самасвядомасці таксама. Вот у гэтым сэнсе для мяне, так сказать, вельмі важны той рэферэндум, который плануецца. Вельмі цікава даведацца, як вы асабіста ставіцеся да скандальнага выпадку, звязанага з імем Алексіевіч. Гэта выпадковае здарэнне ці арганізаванае ганенне пісьменніка за праўду. Конечно, это вельмі... Ну, маё стаўленне, конечно, абсалютна негатыўнае. Як ужо прэзідэнт пен-клуба аб'явіў, задача пен-клуба, найпершая задача — это забеспячэнне свабоды творчасці пісьменніку і барацьба за правы, за свабоду творчасці, літаратуры, перш за ўсё. Так вот, тое, што адбываецца с Алексіевічам, это, конечно, абуральна. Это просто это немагчыма ў наш час. Але, зноў жа, калі падумаць, у якой атмасферы мы жывем, які лад у нас дагэтуль пануе, то ўсё становіцца зразумела. Вы ж разумееце, што тыя людзі, которые праводзілі палітыку ў дачыненні да Афганістана, всю эту агрэсію, усе гэтыя паўтара мільёны забітых, знявечаных афганцаў, гэта іх кроў, і яна ж, конечно, не магла не накласці, так сказать, пэўнага адбітка на псіхалогіі, урэшце, на светапоглядзе, так сказать, гэтых людзей. Я маю на ўвазе, перш за ўсё, конечно, тых, которые арганізавалі, кіравалі. Кажуць, што самае галоўнае, удалились, так сказать, в мир иной, но але засталіся яшчэ і тыя, которые урэшце вярнуліся адтуль з залатымі зоркамі, так сказать, на грудзях і на пагонах. Так вы што ж думаеце, яны дазволяць, каб праўду аб Афганістане была сказана грамадству до конца? Яны, натуральна, пойдуць на ўсё. І для гэтага выкарыстаюць і слёзы, свяшчэнныя слёзы маці, которые пакінулі там сваіх сыноў. Ніхто не хоча сказаць, у тым ліку Алексіевіч не гаворыць, што у этом сэнсе, але наши оценки, так сказать, наши критерии у этом самом конфликте, у этой трагедии века, яны настолько размытые, что стали просто фальшивыми. И это дозволяе рабіць это бясчынство, якое робіць наше, так сказать, правосуддзе, наши праваахоўныя органы, якія, так сказать, можна толькі ў двукоссі ўжываць, в дачыненні да этой пісьменніцы. Кім вы хацелі стаць у дзяцінстве? Ці жадалі быць пісьменнікам? Не, не хацеў. Што вы можаце сказаць пра падзеі 1 мая ў Маскве? Ну што ж можна сказаць? Усе мы бачылі, відаць, па тэлебачанні, што там адбывалася. Вот. Тут я думаю, што двух думак быць не можа. Хаця, конечно, Верховный Совет, я сёння чуў, Расіі стварыў сваю камісію, которая будзе даказваць нешта іншае. Но мы ведаем, як это адбываецца. Але мы бачылі все-таки. Бачылі, хто на каго нападаў і хто ад каго абараняўся. Урэшце, сёння мы чулі, што гэты міліцыянер АМОНавец памёр. Значит, можна сказаць, чыя кроў пролілася. Зноў жа на тых самых барыкадах. Чаму так настойліва звяртаецеся вы толькі да ваеннай тэматыкі? Чаму вы не пішаце пра трагедыю сённяшняга дня? Я звяртаюся не толькі да ваеннай тэматыкі. Калі вы чыталі мае творы, там ёсць і даваенная тэматыка. Ну, а пра сённяшні дзень яшчэ збіраюся напісаць, або напішуць пісьменнікі больш маладыя, яны ў гэтым сэнсе больш разбіраюцца ў цяперашнім часе. Ці знаходзіце вы час на праграме «Беларускае тэлебачанне»? З нейкага часу я перастаў выступаць па беларускаму тэлебачанню. Таму што беларускае тэлебачанне, як это цяпер відаць, абсалютна стала тэлебачаннем пэўнай арыентацыі. І калі пра падзеі, якія адбыліся ў Маскве 1 мая, увесь свет даведаўся па тэлебачанню, так беларускае тэлебачанне у якасці каментатара пасадзіла перад камерамі вядомага камуністычнага дзеяча Чыкіна, і ён даваў ацэнку. Пасля гэтага, конечно, маёй нагі на беларускім тэлебачанні не будзе. Так, тут написано, что передо мной сидит женщина с пышной прической, але не решается задать мне питание. Так, в пятом ряду. Ну, калі ласка, задайте питание. Видать, она не дочекалась и уже пошла. Ну, калі ласка, калі она тут, встаньте, задайте. Адкажыце, калі ласка, як вы адносіцеся да сучасных беларускіх рок-гуртоў, напрыклад, да вершаў Лявона Вольскага з гурта «Мроя». Я не надта вялікі аматар рок-гуртоў, але з таго, што я чуў на некаторых імпрэзах, которые праводзіў Беларускі народны фронт, я скажу, што некаторыя з гэтых і іх выкананне пэўных нумароў робяць на мяне вялікае ўражанне. І я просто в этом сэнсе жадаю ім поспеху. Які з твораў, які вы ўжо напісалі, вам падабаецца больш за ўсіх? Я, здаецца, ўжо гаварыў, што я этой ацэнкай і уцэнкай не займаюся сваіх твораў. Няхай гэта Уже оценят, так сказать, чытачы. Хто ваш кумір, ідэал у беларускай літаратуры? Ну што ж, зноў жа, я не хачу не рабіць рэкламы, не шкодзіць, так сказать. Я хацеў бы только сказаць, што у беларускай літаратуры ёсць вельмі таленавітыя, вельмі здольныя і вельмі сумленныя аўтары, літаратары. І, можа быць, не ўсе ацэнены так, як это належыць. Але, тым не менш, я спадзяюся, што іх імёны застануцца назаўсёды ў гісторыі, так сказать, беларускай літаратуры і, можа быць, у гісторыі беларускага вот цяперашняга адраджэння. Вы были знакомы лично с Петром Мироновичем Машеровым. Расскажите, пожалуйста, о встрече с ним, которая вам наиболее запомнилась. Аднойчы я быў з ім, сядзеў у адной ложы ў тэатры на прэм'еры п'есы «Макаёнак». Мы, натуральна, ў час спектакля сядзелі, глядзелі, ніякай размовы не было. Іншых сустрэч у мяне з Машэравым не было нідзе ніякіх. Сцепаніда і Пятрок для мяне найбольш чалавечныя, неяк па-душэўнаму цёплыя, родныя з вашых герояў, незабыўныя характары. Пазнаеш у іх сваіх бацькоў, суседзяў, наогул асяроддзя, менавіта беларускае і ў той жа час усеагульнае. Пазнаёміўшыся з такімі людзьмі, вашымі героямі, адчуваеш сябе больш утульна у жыцці, заўважаеш дабрыню, мужнасць, духоўнае хараство людзей, здавалася б, непрыкметных, можа, нават замкнёных, панурых. Дзякую вам за такія, бо такія творы, як «Знак бяды», абуджаюць нас, чытачоў, светлае, добрае, прыгожае, з удзячнасцю і пажаданнямі творчых поспехаў. Ну, дзякую за высокую ацэнку. Это, як бачыце, па-першае, не прымушае мае мазгавыя звіліны напружвацца. Па-другое, так сказать, сэрцу прыемна. Як вы думаеце, ці не патрэбна Вярхоўнаму Савету Сцепаніды? Там, здаецца, сядзяць адны петракі. Я б не пагадзіўся. Я не пагадзіўся, што там сядзяць адны петракі. Ёсць, конечно, петракі, але там шмат і Сцепанід. Перш за ўсё, вот, я упэўнены, што пройдзе час, пачнуць гісторыкі, палітолагі з такімі цвярозымі, холоднымі галавамі ацэньваць наш час і наш гэты Вярхоўны Савет, і роля апазіцыі будзе ацэнена вельмі высока. Калі вы хочаце ведаць, так вот, гэтыя людзі, которых мы адносім да апазіцыі БНФ і, можа быць, некаторыя іншыя, менавіта цяпер і з'яўляюцца героямі нацыі. По крайней мере, мы бачым іх барацьбу прынародную, так сказать, барацьбу за шмат што ў галіне, конечно, самых кардынальных пытанняў нашага жыцця, у галіне нашага адраджэння. Іншая справа, што гэтая барацьба не прыносіць плёну. Яна не можа прывесці плёну ў такой сістэме цалкам посткамуністычнай, калі, як вы ведаеце, наш Верховны Совет на 80% складаецца з камуністаў. Вот. Але тым не менш, вы бачыце гэтую самаахвярную барацьбу. А прычым усё іншае трэба ведаць, што апроч тых законаў, которые прымаюцца на Верховным Савеце, а іх шмат, яны вялікія, яны увогуле пустыя і непатрэбныя. Апроч таго, праекты ўсіх гэтых законаў выпрацоўваюць, амаль усіх, выпрацоўвае апазіцыя. І гэтыя праекты часта не толькі адвергаюцца, яны нават не абмяркоўваюцца. Это тытанічная работа. И поэтому я просто Іншым разам, асабліва ў наш час, у час, так сказать, як я ўжо гаварыў, недастатковай самасвядомасці і заніжанай палітызацыі грамадства, я гатовы зняць шапку перад гэтымі людзьмі. Ці чытаеце вы прозу і паэзію маладых аўтараў, ці сочыце вы за літаратурным працэсам? І хто з маладых пісьменнікаў вам больш імпануе? Я сказаў бы, што маладыя пісьменнікі паявіліся именно вот у гэты цяжкі для літаратуры час. Ну, як заўсёды, іх не надта шмат. Зноў жа, я далёка не ўсё чытаю, але тым не менш, калі параўнаць іх літаратурны ўзровень з тым, які быў, калі мы ўваходзілі ў літаратуру, то трэба сказаць, што это больш здольныя людзі. Як пойдзе далей іх развіццё, это, конечно, іншая справа. Але тым не менш яны даюць надзею. Можна пытанне з мікрафона? Василий Владимирович. Пытанне з мікрафона можна? Калі ласка. Яўген Новікаў, Беларуская ліга правоў чалавека. Вы назвалі ўжо прыклад суда над Светланай Алексіевіч, але мы ведаем і другія прыклады. Напрыклад, суды над журналістамі, мы ведаем звальненне вядомых кінематаграфістаў з Беларусьфільма, Пташука і іншых. У гэтым сэнсе маё пытанне. Як вы лічыце, чаму інтэлігенцыя беларуская, нацыянальная і творчая, і тэхнічная, так спакойна да ўсяго да гэтага ставіцца? Ці, мабыць, ёсць якія-небудзь карані ў гэтай інтэлігенцыі? Чаму яна маўчыць зараз? Это што, прызнак таго, што ў нас ужо няма нічога нацыянальнага, самасвядомасці не асталось? Ці гэта проста страх перад гэтым рэжымам, перад гэтымі людзьмі? Як вы лічыце? Вы, як чалавек, які трымаў планку даже тады, калі, вельмі цяжэй было, чым зараз нават. Суды над журналістамі, дэпутатамі, пісьменнікамі. Гэта ж жах, гэта ж варварство. Натуральна, конечно, мы бачым, што ў многіх адносінах наша грамадства, асабліва наша кіраўніцтва, робіць крок назад, адбываюцца спробы рэанімацыі ранейшых парадкаў. І ў рамках гэтых падзей, конечно, адбываюцца вот эти судовыя расправы над журналістамі і у данном выпадку над Алексіевічам. Так, у мяне таксама вельмі вялікія прэтэнзіі да нашай беларускай інтэлігенцыі. Я на гэты конт пісаў уже немало у сваіх інтэрв'ю в розных выданнях і думаў, чаму менавіта у нас такая інтэлігенцыя. І тут, як не хочаш, а трэба прыйсці да той высновы, што наша інтэлігенцыя не зжыла той бальшавіцкі сіндром, который ёй праявалі на працягу многіх дзесяцігоддзяў. Праявалі, конечно, даволі актыўна. Это адносіцца да інтэлігенцыі творчай, якая выхоўвалася, так сказать, у камуністычным духу вельмі актыўна, мэтанакіравана і натхнёна на працягу дзесяцігоддзяў. Это относится да навуковай інтэлігенцыі, якая это верныя служкі ВПК, і гэта толькі здаецца так збоку, што яна, так сказать, працавала там на космос або на ўзбраенне, это у галіне матэматыкі, фізікі, ядзернай і так далей. А свядомасць яе мала заставацца, так сказать, дэмакратычна, нічога падобнага. І менавіта займаючыся вот такой вот чужой антычалавечай справай, нельга было абысцісь, відаць, без мутацыі і свядомасці. І свядомасць там засталася. І яна такая стала вытворнай ад той справы, якой яна займалася. Цяпер народная інтэлігенцыя, настаўніцтва, калі взяць. Сельскае настаўніцтва. Ведаеце, чым з'яўлялася сельскае настаўніцтва на вёсцы ўвесь гэты час? Хіба выхаванне, так сказать, у нацыянальным духу або нават навучанне было галоўнай справай для яе? Яе галоўнай справай было выкананне мерапрыемству партыі, таму што інтэлігенцыя это звычайна складала касцяк партыйных арганізацый і, так сказать, ужо ў сілу выканання партыйнага абавязка она займалася вядома чым. Перарадзілася інтэлігенцыя. І поэтому, конечно, это великое несчастье нации, потому что у кожнага народа интеллигенция – это все-таки авангард, авангард прогресса и демократии. У нас же, як бы она ни засталась, так сказать, в арьергарде. И поэтому, видать, ну и для нации наогул, для грамадства патрэбна змена пакаленняў. Так вот, патрэбна, видать, і для інтэлігенцыі, перш за ўсё, каб змяніліся гэтыя пакаленні, змяніліся, адышлі гэтыя, так сказать, дактары і кандыдаты, которые працавалі на космос, на ўзбраенне, на ракеты, на ядерную энергію. Патрэбна, каб літаратары, так сказать, урэшце пазбыліся гэтых догм, так сказать, ідэалагічных, камуністычных, которые не хочуць пазбыцца і цяпер вот у гэты момант аднавілі у Саюзе пісьменнікаў камуністычную партыйную арганізацыю. І гэта ж адносіцца і да мастакоў, і да усіх іншых, хто сябе прычысляе да ліку інтэлігенцыі. Но але мы разумеем, што для гэтага патрэбны пэўныя гістарычныя умовы. Калі гэтых умоў не будзе, то будзе зноў жа вяртанне назад до таго, чым была інтэлігенцыя. І тут, конечно, няма чаго і спадзявацца, што інтэлігенцыя стане ў абарону журналіста, который напісаў праўду, або пісьменніка, который напісаў праўдзівы твор. Наадварот, ужо для яе, для гэтай інтэлігенцыі ўжо прагрэс з'яўляецца тым, што, можа быць, цяпер не збярэцца агульны сход Саюза журналістаў і не будуць шальмаваць 3 гадзіны гэтых аўтараў, этих журналістаў, так сказать, с которыми расправіўся Народны суд. Або Саюз пісьменнікаў можа не выключыць Светлану Алексіевіч, сваіх сяброў. Ужо ў гэтым добра, можа быць. Дзякую. Вы верыце ў адраджэнне Беларусі? Ці не застанецца яно нейкай элітарнай справай, як, напрыклад, цяпер? Вельмі кепска, калі і цяпер это элітарная справа. Ну, відаць, ужо пэўна зразумела, так сказать, і сляпому, што адраджэнне, калі мець на ўвазе культурнае адраджэнне, вельмі залежыць ад адраджэння дзяржаўнасці. Усё залежыць ад суверэннасці, ад дзяржаўнасці нашай краіны. Калі не адбудзецца эта дзяржаўнасць, не адбудзецца адраджэння. Нічога не адбудзецца. Просто яшчэ адзін раз будзе засведчаны той факт, што Беларусь памкнулася, былі нейкія варункі гістарычныя, але нацыя іх не выкарыстала. І все пойдзе, так сказаць, так ішло раней. Трэба будзе чакаць новых магчымасцей. Калі яны будуць, хто ведае. Можно через микрофон? Калі ласка. Василий Владимирович, Семеньков Владимир Никифорович. Как вы относитесь к проблеме шестидесятников? Твардовской, Кондратьев, Дорош. Особенно в русской прессе появляется очень много различных статей, которые прямо-таки, ну, вот в моей душе рождают какую-то обиду за этих людей. Мне казалось, что то, что они сделали в свое время, тот уровень их благородства, тот уровень их ума, достоинства, это был определенный этап к движению вперед. Сейчас идет элементы прямого поношения. Сверхрадикал-демократы сегодняшние пытаются изобразить их. Удивительно, дескать, ну, людьми, которые не дозрели, недоумки и так дальше. Вы, наверное, в прессе это встречали. Это, например, для меня очень больно. Я сам великолепно помню, когда ваш роман был опубликован в «Новом мире», и это, собственно говоря, для меня, например, становление уже нового Быкова, когда было мертвым не больно. И такой журнал, как «Новый мир» давал, делал вам аудиторию, я бы сказал, на весь мир. И сейчас, ну вот как для моего поколения, ощущать такую оценку этих людей мне очень больно. И второй аспект. Вы мы там немножко оговорились. Было время 20 лет назад, что среди физиков и атомщиков было гораздо более людей, более прогрессивных, умных и гуманистически настроенных, чем, допустим, среди обществоведов отупелых. Вы это великолепно знаете. Сахаров был с космосом связан, и с ракетами, поэтому, если вот вы сказали, но если это такая точка зрения о том, что они были, эти физики в этой сфере, так, ну, их надо переделывать, наверное, это немножечко, я тогда готов не согласиться с вами, Василий Владимирович. Вот что я хотел, что вы на этот счет думаете? Извините, спасибо за ответ. Владимир Никифорович, дякую, конечно. Я абсолютно з вами згодний в тим сенсі, що шестидесятники все-таки з'ява була аномальная для того громадства. И хоть с позиции сегодняшнего дня видать, допустим, их многие хибы, но тем не меньше, на той час это была, может быть, самая сумленная, по крайней мере, у литературы, яе частка. І яны зрабілі тое, што ўжо застанецца назаўсёды. Іх роля ніколі не будзе прыніжана. Іншая справа, што цяпер з'явілася магчымасць па-іншаму, так сказать, іх ацэніць. Может быть, перагледзець некаторыя іх моманты, так сказать, в іх практыцы. Но это іншая справа. А вот наконт, безумоўна, у тэхнічнай інтэлігенцыі сярод фізікаў іншых былі і сумленныя людзі, это безумоўна. Но каго можна назваць яшчэ апроч Сахарова? А трэба мець на ўвазе, што людзі гэтыя былі заняты справай злачыннай. Нават тыя бездарныя, так сказать, спецыялісты, которые нічога не вынайшлі, яны ўжо тым нанеслі шкоду грамадства, што яны садзейнічалі развалу нашай эканомікі. Наша эканоміка развалілася перш за ўсё не з развалам СССР, не ў Белавежскай пушчы яе развалілі. Яе разваліў ВПК. Это ж цяпер вядома. Калі 80% яе, так сказать, прадукцыі нашай эканомікі ішло на ўзбраенне, так пра што можна гаварыць, пра якую дзяржаву? Это коллапс, это гибель. І ён бы наступіў, гэты пагібель, наступила, яна рано ці позна. І цяпер правильно кажуць, што перабудову пачала КГБ. Абсолютно правильно. Таму што, як вот учора зазначыў, выступаючы, не, на днях, Гайдар, у нас же няма статыстыкі. У нас няма, нават ён, будучы старшынёй Савета міністраў, не меў лічбовых дадзеных пра тое, колькі, так сказать, чаго і што значыў ВПК. Это просто была пачварная, так сказать, организация эканамічная, апроч всего іншага, которая угробила, так сказать, всю нашу экономику нашей великой краіны, я маю на увазе СССР. І далей існаваць так немагчыма. І именно першы пра это забіў трывогу КДБ. І Гарбачоў, як кіраўнік малады, который меўся пражыць трошкі больш, чым пражыў Андропаў з Чарненкам, ён узяўся за перабудову. І калі пачалі гэты гнілы, так сказать, будынак ператрахіваць, ён разваліўся канчаткова. І ў гэтым не віна Гарбачова. Так вот, я хочу сказаць, што гэтыя людзі садзейнічалі. менавіта гэтаму развалу. Гэта увогуле, так сказать, злачынцы усе, хто ў большай меры, хто ў іншай меры. Той, хто займаўся біялагічнай зброяй, ядзернай зброяй, это безумоўна. Хто набудаваў столькі ракет, которые цяпер немагчыма як знішчыць, а таксама і тыя, которые чыталі рэлігійных расійскіх філосафаў, исповедовали, так сказать, дэмакратычную мараль, але атрымлівалі з ВПК высокія, так сказать, і не дужа высокія свае аклады, і такім чынам садзейнічалі, так сказать, пагібелі эканомікі, і праз іх, праз усіх мы вот цяпер дажыліся да гэтага нашага жыцця. Поэтому вялізная вина ляжыць на нашай тэхнічнай інтэлігенцыі. Вялізная. Я маю на увазе не толькі беларускую, на расійскай, на ўсей іншай. Бо ВПК это мы некалі лічылі, ну, безумоўна, КДБ, советская армия, это, конечно, такие паразиты, которые привели до знішчэння, так сказать, нашей экономики. Але яшчэ і ВПК найбольшы, самый великий, может быть, у гэтым сэнсе наш знішчальнік. Некалі Алесь Адамович яшчэ пры Гарбачове, Гарбачову гаварыў, пакуль канверсіі, пра канверсію гаварыў, яшчэ Гарбачоў гаварыў, усе эти планы складаліся, абмяркоўваліся, нічога не рухалася з месца. Адамович сказаў Гарбачову: не трэба канверсіі, не трэба нічога рабіць. Анулируйте все военные заказы и отпустите усіх гэтых людзей, академікаў, так сказать, міністраў, кіраўнікоў глаўкаў, апошніх слесараў з военных завода отпустите домой и платите им зарплату тую, которую яны получали дагэтуль. Мы будем иметь вялізны прыбытак, так сказать, потому что захаваюцца ресурсы, матэрыялы, электроэнергія и так далей. І гэта было справядліва. Это не было зроблена тады, гэтага не робіцца і цяпер. І цяпер. І я гляджу, што праз усе гэтыя самыя перадрагі ВПК выйдзе жывым. І зноў, калі яшчэ нешта зменіцца ў Расіі, у Беларусі зноў гэты фенікс паднімецца і зноў пачнуць клепаць танкі. Бо яны нічога не могуць, а галоўнае і не хочуць. Меня пытаются, как вы относитесь к личности Ленина. Извините, пожалуйста, тут вопрос насчет ВПК. Может быть, вы знаете, что в Америке 40% от госбюджета идет в промышленный комплекс. Они делают большие поставки. Насколько я понял из вашего вступления в начале, вы поддерживаете Запад. Насколько я знаю, Америка одна из более развитых стран Запада. Вы обвиняете ВПК, так не кажется ли вам странным, что в Америке, где 40% уходит на ВПК, она живет более-менее? Да, так вот, Америка мае такую магчымасць, выдаткоўваючы 40% на ВПК, жить безбедна. А мы ж больш выдаткавалі, чым Америка свайго нацыянальнага прадукту. І, калі ласка, вот маем вынік. Нема чаго есці. Затое маем столькі зброі, што невядома, як яе знішчыць. Трэба зноў жа браць крэдыты, што і робіцца. Ці не здаецца вам, што ў нашым грамадстве паняцце нацыяналізм набыло вельмі негатыўныя рысы? Я вам скажу, што нацыяналізм наогул у нас з дапамогай найперш марксізма. Конечно, ну, марксизм, как вядома, так сказать, не жаловал, так сказать, ніякія другие палітычныя плыні. Але набыло адназначна негатыўны сэнс. Хотя это абсолютно не так. Нават мы просто не ведаем, что это такое. Нас адвучылі. Мы гэта чулі толькі ў дачыненні да людей, которые тут же подвергались репрессиям. Вот. Хотя, калі говорить больше широко именно про национальную идею, так это может быть самая Значная і плённая ідэя, так сказать, нашага часу. Вы паглядзіце хоць бы на ўвесь свет, ну хоць бы на Еўропу. Усе дзяржавы самавызначыліся ў нацыянальным сэнсе. І ўсе яны, так сказать, пабудавалі свой дабрабыт именно у нацыянальных рамках. Это ўжо пра нешта гаворыць. Ну, конечно, для таго паслужыла і здатная, так сказать, эканамічная сістэма. Вы не любіце пытанняў пра адносіны да пэўных асобаў. Усё ж хочацца пачуць вашу думку пра лідара БНФ Зянона Пазняка. Бессаромная пракамуністычная прэса зрабіла ўсё магчымае, каб абалагаць гэтага самаахвярнага чалавека, абліць яго гразёй. Там адносіны да яго ў грамадстве самыя палярныя. Хацелася пачуць вашы аўтарытэтнае слова, так неабходнае ўсім нам. Я, відаць, адкажу на гэта слова, і гэта будзе апошняе. Безумоўна, у тым, як сфармаваліся адносіны грамадства да Пазняка, ёсць пэўная роля, вельмі значная, і сродкаў камуністычнай прапаганды. Это безумоўна. Но тым не менш, наколькі я ведаю, калі все-таки я маю падставу думаць, што я трошкі нешта разумею у людзях, так вот я скажу, што беларускай нацыі это, мабыць, Бог паслаў Зянона Пазняка. Ён валодае усімі неабходнымі рысамі, которые патрэбны цяпер для таго, каб вывесці нацыю на дарогу адраджэння. Это не значыць, што ён такі мілы чалавек або такі вельмі разумны. Але ў самых галоўных вызначальных, так сказать, рысах ён именно такі чалавек. Ён чалавек вельмі разумны, ён чалавек вельмі справядлівы, ён чалавек дэмакратычнага веравызнання і самое важное, может быть, ён да апошняй сваёй клетачкі адданы нацыянальнай справе. Гэта толькі ён можа ажыццявіць цяпер тое, што павінна ажыццявіць нацыя. По крайней мере, ён найлепей гэта зробіць за ўсіх тых, каго я, напрыклад, ведаю, хто цяпер жыве. Ну, калі ласка, апошняе пытанне, і будзе ўсё. Василий Владимирович, што больш за ўсё цікавіць моладзь, якая да вас звяртаецца? Ну, это трэба запытаць моладзь. А вам невядома, аб чым яна больш за ўсё, што яе турбуе? Я ж не вяду рэі на тэлебачанні. Мне не задаюць па тэлефоне пытанні. Я вяду спосаб жыцця вельмі прыватны. Раней, я скажу, я атрымліваў шмат пісем пасля таго, як друкаваў той ці іншы твор. Цяпер перапіска зышла амаль што да нуля. Падаражала. І мне цяжка цяпер рабіць такія высновы за моладзь, за чытачоў там і так далей. Это я просто не ведаю. Дзякую вам за тое, што вас таксама, як усіх добрых людзей, паслаў Бог.